Таму как вяртаючись да пытання пра перафарматаванне, так, яно можа адбыцца, і хутчэй за ўсё тут велізарны выклік для так званай старой альбо традыцыйнай апазіцыі, якая Ага. не знойдзе магчымасцяў паўдзельнічаць у гэтых выбарах, бо цяжка абгрунтаваць сваё нежаданне знайсці хаця б 10 чалавек, это мінімальная колькасць выбарчага спіса, якія знаходзяцца ў бяспецы, якія знаходзяцца за мяжой. Так, рызыкі велізарныя. Это кандыдаты на крымінальныя справы, на арышт маёмасці і гэтак далей. Но тым не менш, мы бачым, што зараз такіх людзей 280 як мінімум ужо знайшлося. Значит, людзі ўсведамляюць, што рызыкі таго вартыя. Яны в гэтых выбарах удзельнічаюць дзеля нейкіх большых супольных мэтаў, а не пераследуюць прыватна свой нейкі інтарэс, бо акрамя велізарных праблемаў, можа, это якраз такі нічога ім і не прынясе.